Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Хай сабе нерэгулярны, але ўсё ж таки дастаткова часты госць у нас у студыі. Хаця я б, можа быць, хацеў, як і нашыя гледачы, каб часцей завітаваў, тым не менш, як атрымліваецца, так як кажуць, і дзякуй Богу. Такім чынам вітаем сябра каардынацыйнай рады, кіраўнік аб'яднанага, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета і кіраўнік народнага антыкрызіснага управления Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Дзякуй, вялікі Зміцер. Я хацеў наадварот сказаць, што нарэшце мне знайшлося месца сярод штатных спікераў Еўрарады. Ну, вы ж ніяк ўсё не дойдзеце до таго, каб стаць таксама штатным спікерам, а гэта азначае рэгулярным. А з вашым графікам пра нейкую рэгулярнасць, ну, там досыць цяжка. Дзякуй за запрашэнне. Тым не менш, спадар Павел, ведаеце, з чаго пачнем? Я паслухаў вашыя апошнія выказванні інтэрв'ю, дзе абмяркоўвалася тэма ўсё ж такі ціск і перамовы ці перамовы, і вы сказалі ў адным з апошніх вашых выказванняў, што трэба камбінаваць ціск і перамовы. Калі я не памыляюся, да? І ў такім выпадку, калі я не памыляюся, то ізноў жа, калі не памыляюся, вы менш радыкальны сталі ў сваіх падыходах у гэтым сэнсе, ці не? Я заходжу з досведу, які меў яшчэ ў 2015-16 годах. Это факт. Я ў той час працаваў амбасадарам і прысутнічаў падчас шэрагу высокаўзроўневых перамоваў па пытаннях вызвалення палітзняволеных, які, на жаль, фактычна тыя самыя прозвішчы, тыя самыя беларусы знаходзяцца за кратамі сёння. То есть тады у 15-м там і раней годзе вы, то есть, ну, по той боку, дзе... Ну так, да, я быў амбасадарам, і рэжым тады праводзіў перамовы з Еўрапейскім Саюзам. Я прымаў удзел у перамовах і ў Парыжу, і у Мадридзе, і ў Лісабоне. Ну, менш, конечно, у Лісабоне, бо Лісабон не іграў рэальнай ролі, але перадусім Парыж, Мадрид і Брусель. Такія перамовы былі, я прысутнічаў і памятаю гэта, і памятаю, што зразумела, што камунікацыя пад уплывам ціску з'яўляецца элементам стратэгіі да вызвалення палітзняволеных. Але мы павінны, можа, ўсё ж таки прайсці нейкі такі факт-чекінг, ацэнку стану сітуацыі, якая ёсць. Мы разумеем з вами, што сёння ёсць 1200, 1300, розныя праваабарончыя арганізацыі называюць розную лічбу, а хтосьці кажа і значна больш палітзняволеных. Мы разумеем, што сёння ёсць санкцыі і ёсць непрызнанне Лукашэнкі. Гэта факт. З гэтым, я думаю, усе пагаджаемся. У нас ёсць агульная мэта. Я не лічу магчымым адмаўляцца ад гэтай агульнай мэты, якую мы паставілі ў 2020 годзе. Гэта незалежная, свабодная, вольная, еўрапейская Беларусь без палітычных рэпрэсій і без палітычных зняволеных. Гэта наша агульная мэта. Мы маем факт санкцыі, які носяць комплексны характар. Бо санкцыі не ўведзены толькі за парушэнне правоў чалавека, а за фальсіфікацыю выбараў, за парушэнне правоў чалавека, за захоп самалёта, за міграцыйную вайну і за агрэсію. Мы маем факт, няма веры Лукашэнку, таму што ўжо, як я прывёў прыклад, у 15-16 годзе гэта была апошняя, мне здаецца, перамоўны працэс з ім, але раней такіх сітуацый было, ну, не менш 5, мне здаецца, калі ўводзіліся санкцыі. Прабачце, штосьці у меня, бачыце, уключыўся эфір Еўрарады, я паставіў напаміналку зараз. Ну, говорит, Пал Палыча і там, і тут показваюць. Ну, да. Адключыў, прабачце, калі ласка, шановні гледачы. Так вось, мы разумеем, што яму няма даверу, бо 5 разоў ужо праз гэта он праходзіў. І ён у аднабаковым парадку гэты не пісьмовыя дамоўленасці дэнансаваў. Я, дарэчы, у 2020 годзе прапаноўваў нямецкаму Бундестагу, я памятаю гэту сустрэчу вельмі добра, увядзіце усе тыя пакеты санкцый, якія вы адмянілі падчас папярэдніх перамоваў з ім, бо ён фактычна парушыў аднабаковым парадку пагаднення з Еўрапейскім Саюзам. Што мы бачым сёння? Частка прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў кажа, трэба не зліць дзеда. Трэба хваліць дзеда за тое, што ён нібы зрабіў. Трэба ласкава з ім, прасіць яго ласкава. Ну, гэта так выглядае, нібы стаць на каленкі, паджаць хвосцік, лапкі падняць і сказаць, прабач нас, калі ласка, мы памыліліся. Памяце, калі ён сказаў, што
вы павінны прыпаўсці на каленях, папрасіць у мяне прабачэння. А ён уже пазней вырашыць, ці дасць ён нам гэтую ласку, ці выбачыць нас, ці не выбачыць. Ну, вось такую мы чуем рыторыку. Нам кажуць, паглядзіце, ёсць вынік таму, што ёсць камунікацыя, ці дыпламатычныя перамовы. 300 асобаў вызвалена. Але гэта палова праўды, калі б так дыпламатычна мякка сказаць, бо праваабаронцы на гэтым тыдні апублікавалі інфармацыю, што з пачатку года было не менш, а нават больш 1700 затрыманняў арыштаў па палітычных матывах на тэрыторыі Беларусі. 9 асобаў кожнага дня. Пазней, учора вясна публікуе дадзеныя, што з студзеня на ўчарашні дзень было вызвалена колькі 105 палітвязняў, а 167 было прызнана новымі палітвязнямі. Так што гэта прапагандысцкі тэзіс наконт таго, што ён зрабіў нейкія крокі. Бо рэпрэсіі не спыняюцца, і гэта таксама факт. Я зараз кажу пра факты, да, фактычны стан рэч. Заканадаўства рэпрэсіўнае дзейнічае, прызнаюцца экстрэмісцкімі арганізацыі, за нейкі лайк, за якую актыўнасць гэта заканадаўства прымяняецца. Так што заканадаўства як база для асновы рэпрэсій і правапрымяняльная практыка, яна дзейнічае. Агрэсія Лукашэнкам падтрымліваецца супраць Украіны. Гібридная вайна прырастае. Паглядзіце, што адбываецца зараз на польскай мяжы. Значна павялічылася колькасць сілавых спробаў атакаваць прадстаўнікоў польскай, літоўскай. Я сёння раніцай сустракаўся з паслом Латвіі. Таксама шмат павялічылася спробаў перасекчы незаконна мяжу з Латвіі. Ён не спыняецца, ён наадварот нарошчвае. Гэта факт. І пераслед за мяжой, гэта экстэрытарыяльныя злачынствы, ён павялічыўся ў разы. Колькі крымінальных справаў зараз паявілася ў адносінах да актывістаў, якія за мяжой удзельнічаюць у акцыях, працуюць у пазаўрадавых арганізацыях, нападаў, выкраданняў, пагрозаў і гэтак далей, і гэтак далей. Гэта факт. Таму мы прыходзім да высновы. Лукашенко не змяніў палітыку. Ён працягвае тую стратэгію, якую ёсць. А сёння ён спрабуе праз такіх, як Васкрэсенскі, Гайдукевіч і іншых, прадаць нам хлуслівую прапагандысцкую інфармацыю, што нібыта ён штосьці зрабіў. Але вось гэта вельмі важна. Для нас важным з'яўляецца жыццё кожнага і кожнай беларуса і беларускі. І які інструмент тут скарыстаць дзеля таго, каб дамагчыся вось выканання той дарожнай мапы, якую мы акрэслілі. Наша дарожная мапа складаецца з 4 базавых пунктаў і дадатковы яшчэ адзін. Першы гэта спыніць рэпрэсіі. Бо інакш, калі не спыняюцца рэпрэсіі, калі мы з вамі заходзім у гатэль, ці у магазинах ёсць такое, у склепах, у крамах, заходзіш у такую круцяшчуюся дзверы, да? Выйшаў і вайшоў. Выйшаў і вайшоў. Так па коле можна хадзіць. Альбо каруселя, як кажуць часта палякі. Карусель. Фактычна мы маем, бо калі не спыняюцца рэпрэсіі, ну, тады пра што мы кажам? Гэты, хто выйшаў, для нас вельмі дарагі і ценны, мы ўратавалі яго жыццё, але адначасова трапіў новы палітвязень. Ну, нам важна жыццё кожнага і кожнай. Мы сказалі же пра гэта, мы пагадзіліся. І таго, хто выйшаў, і таго, хто трапіў. Ну, калі не спыніцца гэта карусель рэпрэсій, значыцца, не змяняецца палітыка. Наступнае. Мы кажам, вызваліць трэба ўсіх палітзняволеных. А хто даў мне права Паўлу Латушку, ці аб'яднанаму пераходнаму кабінету, ці Светлане Ціхановскай сказаць: не, слухайце, давайте не за ўсіх будзем змагацца, а будзем змагацца за 300, за 200. Усіх. І гэта базавы тэзіс. І я скажу, як дасведчаны дыпламат, што нельга перад пачаткам перамоў, у любых дыпламатычных перамоў, паніжаць сваю пазіцыю, бо яе трэба трымаць, бо а хто даў права панізіць пазіцыю на лічбу? Прабачце, калі пра людзей кажаш лічба, колькасць, гэта так гучыць негуманна. Прабачце гэтыя словы, што мы павінны змагацца толькі за частку. За ўсіх. Наступны, 3 пункт, гэта дэкрыміналізацыя грамадскага і палітычнага жыцця ў Беларусі. Бо пакуль існуюць гэтыя законы, прынятыя псеўдапарламентам Лукашэнкі, гэта азначае, што будзе прававая база для таго, каб зноў аднаўляць рэпрэсіі. І 4, гэта спыніць экстэрытарыяльныя злачынствы. Бо калі беларусы не могуць атрымаць пашпарты, прадоўжыць пашпарты, калі крымінальныя справы, калі за ўдзел у акцыі арыштоўваюць маёмасць, калі да бацькоў прыходзяць, гэта далей. Гэта таксама злачынствы, і гэта працягваецца. І 5 дадатковы пункт. Мы ідзем на выбары.
бо у нас ёсць агульная мэта, агульная, незалежная, свабодная, еўрапейская, дэмакратычная, вольная Беларусь без палітычных рэпрэсій і без палітычных зняволеных. Я скажу так, мы же выходзілі ў 2020 годзе менавіта за гэтую мэту. Вось яна застаецца. Яшчэ раз, інструмент гэта камунікацыя праз выкарыстанне уплыву ціску, праз ціск. Бо Лукашенко тое, што зрабіў, і я не хачу, глядзіце, кабінет, не Ціхановская, прабачце, што я за яе кажу, я практычна ніколі так не раблю, это яе толькі права, яе прэс-службы. Ніколі не казала, і не казалі мы, што для нас не з'яўляецца прыярытэтам вызвалення палізняволеных. Гэта ж хлусня. Сёння мы бачым, што частка, на жаль, нашых калег па дэмакратычнаму блоку, па дэмакратычных сілах хоча збіць свой палітычны капітал на гэтым. Ніколі ні кабінет, ні Ціхановская, ні Павел Латушка не спрабавалі збіць капітал на палітзняволеных. Яны ўносяць гэтую рыторыку, яны пачынаюць маніпуляваць. Вы не падтрымліваеце нашу стратэгію, значыцца, вы супраць вызвалення палізняволеных. Ну гэта ж хлусня. Ну это ж абсалютная неправда. У чым навізна гэтай рыторыкі? Яны кажуць, трэба вызваліць палізняволеных. Мы кажам, трэба вызваліць усіх палізняволеных. Трэба імкнуцца, як там яны кажуць, да спынення рэпрэсій. Мы кажам, трэба спыніць рэпрэсіі. У чым тут навізна? У чым навізна? Нічога па факце у нас няма прынцыповай розніцы ў нашай стратэгіі. Калі нас крытыкавалі за санкцыі, то я могу сказаць, 2021 год, моя сустрэча у пасольстве ЗША у Варшаве, на якой прысутнічалі, не буду называць прозвішча, бо я не хачу нікога персанальна тут атакаваць. Гэта не хачу спрэчкі тут на гэты конт персанальнай, бо гэта важная справа, жыццё людзей, жыццё беларусаў і беларусак, іх здароўе, да? Я памятаю гэту размову з Джулі Фішер, калі я ёй прапанаваў. Прыміце самы моцны пакет санкцый, які вы можаце, паедзьце з гэтым пакетам да Макея, пакладзіце яму як факт і побач пакладзіце праект новага моцнага санкцыйнага пакету. Тыя, хто прысутнічаў на гэтай сустрэчы Джулі Фішер, сёння даюць інтэрв'ю. Нават некаторыя хваляць мяне. Але яны тады выступілі катэгарычна супраць гэтага. Яны заўсёды выступалі супраць санкцый, супраць ціску. І таму мы выйшлі на пікавы этап санкцыйнага ціску вось сёння, да, на сённяшні дзень. Лукашенко пайшоў на камунікацыю з амерыканцамі пад уплывам эканамічным і пры уплыве геапалітычным. І тут няма нашай заслугі, санкцыі, што мы там працавалі. Ці той, хто камунікуе там з заходнікамі, кажа, ідзіце камунікуйце з Лукашенком. Лукашенко гэта зрабіў, таму што крытычнасць сітуацыі ў эканомікі прырастае, санкцыйны ціск павялічваецца, чакаецца яшчэ 18-й санкцыйны пакет, і адначасова геапалітычная сітуацыя змянілася. Бо калі бы не пачалі перамовы Расія і ЗША, Лукашенко бы не пайшоў гэты трэк. Перамовы Пуцін-Трамп далі яму такую магчымасць, і таму што амерыканцы пачалі глядзець, як спыніць вайну, пайшлі перамовы па спыніць вайну, і тут у гэтым кантэксце упісаўся Лукашенко. Давайте не цягаць коўдру адзін на аднаго. І давайте не абвінавачваць адзін да аднаго. Наколькі я ведаю ад спадарні Зазулінскай, маёй калежанкі па кабінеце, было джентльменскае пагадненне, што мы не будзем выносіць у паблік эту сферу, бо важнее здароўе, жыццё людзей. Давайте камунікаваць унутры, бо такім чынам, паказваючы нібы штучную розніцу ў пазіцыях, мы даем пішчу для рэжыма. Ён пачынае ў гэтым гуляць, прапагандысцкі гуляць. Так па што мы яму дапамагаем? Не трэба яму дапамагаць. Ну, паколькі ўсё ж таки гэта выйшла у паблік, таму я ўсё ж таки удакладню, спадар Павел, калі я задаў на самым пачатку сваё пытанне, за якую форму камунікацыі з рэжымам вы выступаеце, ціск плюс перамовы, ад вас я пачуў такую троху іншую фармулёўку, перамовы праз ціск, ці там перамовы ціскам. Камунікацыя праз ціск. Камунікацыя праз ціск, да. Ну, камунікацыя праз ціск, это ў прынцыпе прыгожая такая упакоўка слова ціск. Давайте не можем тут прывязвацца да так уже дэталізаванага разумення гэтых словаў, парадку іх там чаргі. Давайте паглядзім, што заявіла Еўрапейская камісія, Еўрапейская служба знешніх дзеянняў па выніках апошняга вызвалення палізняволеных Лукашенкам. 16 асобаў ён вызваліў, да? Яны напісалі даслоўна: мы прынялі да ведама факт вызвалення
палізняволеных у Беларусі, і адначасова мы падкрэсліваем важнасць спынення рэпрэсій і ну там і рэальных крокаў гэтак далей. Я ўж там дакладна не памятаю, можна ў твітары гэта ўсё знайсці і прачытаць. Да ведама, на сённяшні дзень шчыра няма на што рэагаваць. Бо я кажу факты. Ну ось няхай у каментарах напішуць людзі. Факт ёсць альбо нема. Тут не пытанне ацэнкі. Факт устанавіла вясна. 105 выйшла, 167 села. 1700 рэпрэсіяваных з пачатку года. Фактаў узбуджаных крымінальных справаў экстэрытарыяльнага характара за гэты год, я думаю, што набліжаецца уже, напэўна, больш за 700. За 700 крымінальных справаў. Прабачце, факт ёсць факт. Ён спыніў падтрымку Расіі супраць Украін? Не. Ён спыніў міграцыйную вайну? Не. Ён нарошчвае гэта. Гэта факты. Таму на што рэагаваць? Лукашенко вельмі дасведчаны у палітыцы чалавек. Ён дакладна ведае, што трэба зрабіць. Калі ён вызваліць 500 чалавек, мы кажам пра ўсіх, але ён жа можа зрабіць, што захоча, праўда? Ён няхай пакажа, што ён суб'ект. Бо на сённяшні дзень, вось я шчыра кажу, і слухае жа КДБ зараз все, Лукашенко не суб'ект, ён аб'ект. Ён не ў стане спыніць міграцыйную вайну. І мне дзіўна чуць, калі ў эфіры апраўдваюць, што а што яму было рабіць? Яму нічога не аставалася, як пачаць міграцыйную вайну. Ну супер такая форма. Гэта уже, ну тады трэба было з 20-го года пачынаць працаваць у рыторыцы Лукашэнкі. Так вось, ён не ў стане гэта зрабіць. Альбо ў стане. Пакажыце, што ён у стане. Чаму зараз кідаюць там гэтымі нават з выкарыстаннем там гваздзёў, там цвікоў, да, палкамі у пагранічнікаў, каб зноў параніць, а можа, прабачце, не дай Божа, забіць, як у мінулым годзе. Чаму мне пасол Латвіі кажа, што рост атак на мяжу з Латвіяй? Чаму ў Польшы што адбываецца на мяжы? Ці ён змяніў падыходы па Украіне? Не змяніў. Як ён кажа, мы кажам, вось хтосьці кажа, трэба змяніць рыторыку да Лукашэнкі. Окей, Лукашенко выходзіць 3 ліпеня і кажа. Трамп, да ён жа непаслядоўны, ён раніцай сказаў адно, сказаў інша. Палітолагі так могуць казаць, журналісты так могуць казаць. Але калі ён сабе лічыць суб'ектам, які хоча ўдзельнічаць у перамовах ЗША, ён выходзіць і атакуе Трампа, прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Хто варожую рыторыку праводзіць? Ён працягвае далей. Ванючая пазіцыя. Гэта рыторыка на прымірэнне, на нейкія спробу там камунікацыі дыялог. Окей, пра нас забылі. Аб'яднаны пераходны кабінет. Тэрарыстычная арганізацыя. Што ён кажа пра Еўрапейскі Саюз? Што гэта ваенна-таталітарны блок, які з тэрыторыі Польшчы і Літвы рыхтуе агрэсію супраць нас. І вось паглядзіце зараз, на гэта глядзяць еўрапейскія, амерыканскія палітыкі. Як яны гэта будуць ацэньваць? Біць у брава і скажуць, супер, класна, з ім трэба садзіцца, дамаўляцца, да? Не, так не будуецца. Ён жа дасведчаны чалавек. Чаму ён гэта робіць? Таму што ён не суб'ект. Дакажыце нам, што суб'ект. І тыя, хто зараз атакуе Ціхановскую, Латушку, ці кабінет, ці большасць у Коаліцыйнай радзе, да, які падтрымлівае кабінет у офісе Святланы Ціхановскай. Так вы пераканайце Лукашэнку спачатку, каб ён змяніў сваю палітыку і сваю рыторыку. Мне адмаўляць права сказаць, што гэта акты злачынства, напады на беларусаў, выкраданне беларусаў. Актам злачынства з'яўляецца экстэрытарыяльныя крымінальныя справы узбуджаныя супраць беларусаў. Хто мне будзе закрываць рот пра гэта казаць? Я буду пра гэта казаць. А што мне маўчаць? Стаць на лапкі? Не стану. Не атрымаецца так. Тым не менш, спадар Павел, вот каментар ад нашага гледача, які піша: атрымліваецца, можна не вызваляць людзей, рэпрэсіі не спыняюцца і так і гэтак, так не лепш вызваліць максімальна магчымая колькасць палітвязняў, калі і так пасадзяць іншых людзей. А вось, дарэчы, учорашні чарговы допіс Зянона Станіславовича. Вызваляць закладнікаў трэба пры любых умовах і абставінах, нават калі існуе канвейер. Частка вязняў заўсёды выйдзе на свабоду. Людзі за кратамі гэта не сума вязняў, кожны чалавек індывідуальнасць, кожны каштоўнасць, у кожнага душа, тут не гандаль рэчамі. Так хто супраць? Мы ж не супраць. Размова ідзе пра тое, што трэба вызваляць усіх, а калі ставіць пытанне усіх,
Ну то калі яно там будзе. Слухайте, як чалавек, які правёў у сваім жыцці сотні тысячы перамоваў, я ведаю, калі выходзіць на перамоўную пазіцыю бакі, да, у гэтым кантэксце, напрыклад, пры кансультацыі з намі выходзіць амерыканскі бок, еўрапейскі бок, то ён ставіць пытанне галоўнага прыярытэта, максімальнай мэты, бо мы не можам пагадзіцца з тым, каб заставіць хаця ж бы аднаго. Але падчас такой камунікацыі адбываецца ўжо крокі, правильно? Так вось, на сённяшні дзень няма на што рэагаваць, крокаў няма. Я кажу, што ён не зрабіў крокаў па змены палітыцы. Мы жа не супраць гэтай камунікацыі, мы за, але ён няма падставаў дзеля таго, каб зарэагаваць на яго прапагандысцкія крокі, разумееце? Жыццё важна, чалавек важны, але гэта агульная ацэнцы выглядае як прапаганда, бо ён спрабуе нам прадаць тэзіс «я змяніў палітыку». Не змяніў, бо людзей прырастае, колькасць палітзнявольных прырастае. Ніякай палітыкі, як сказаў Воскресенскі, палітычных пытанняў не стаіць і нас не цікавіць, чыста эканоміка, гандаль. Работорговец сучасны. Окей, давайте паглядзім па санкцыях, да? Ну вось мы разумеем, што еўрапейскія санкцыі яны уведзены ў большасці сваёй за парушэнне не правоў чалавека ў Беларусі, а за агрэсію, за гібридную вайну, за захоп самалёта, за фальсіфікацыю выбараў. Вось што была асноўная частка, з'яўляецца асноўнай часткай еўрапейскіх санкцый. Як іх можна адмяніць за палітзняволеных? Гэта нереалістычны сцэнар, гэта папулізм. І тыя, хто пра гэта кажа пра санкцыі, но не падкрэслівае, што ёсць тыя санкцыі, якія не звязаны з палітзняволеным, яны проста гуляюць на збіццё свайго уласнага палітычнага капіталу. Я ж не супраць адмяніць санкцыі за вайну, напрыклад, калі ён вызваліць усіх. Але ці гэта рэальна? Я адкажу, не, абсалютна нерэальна. Ніколі еўрапейцы гэтага не зробяць. Бо яны выдаткоўваюць велічэзны фінансавы рэсурс на падтрымку Украіны, якая вядзе барацьбу за сваю незалежнасць. Калі выходзіць шанаваны намі палітык, да, дасведчаны, вельмі самы дасведчаны, кажа, трэба беларускім хлопцам ісці ваяваць ва Украіну, падтрымліваць Украіну. Но адначасова што ён прапановвае? Зняць санкцыі з Лукашэнкі за тое, што ён падтрымлівае Расію ў вайне супраць Украіны? Так я не хачу казаць гэтай страшны словы. Што ён прапановвае? Ідзіце, беларусачкі і беларусы, ваяваць ва Украіну, мы здымаем санкцыі з Лукашэнкі, няхай ён больш памагае Расіі, каб Расія што рабіла з беларусамі, беларусачкамі, якія ваююць на баку Украіне? Ну, адказ ясны, каб забівала іх. То гэта палітыканства, разумееце? Ну, напішыце ў каментарах, што я не маю рацыю, ну гэта выглядае як палітыканства. Тут няма формулы такой простой. Сказаць, усе санкцыі адмянілі, усіх палітзняволеных вызвалілі. Бо Лукашенко навараціў, наламаў такую колькасць дроў, ён столькі лесу паваліў там, да, што разгрэбсці гэта даволі складана і цяжка. І тут зноў праблема ў яго суб'ектнасці. Не ў тым, што мы хочам, мы супраць, мы за, а ў яго суб'ектнасці, яго гатоўнасці прыняць гэтае рашэнне. Бо калі ён гатовы і прыме гэтае рашэнне, на гэта будзе рэакцыя. Я не ведаю, якое рашэнне прыме Брусэль ці Вашынгтон, але я перакананы, што на гэта будзе рэакцыя. Возьмем Белавія, напрыклад. Чаму яму хочацца Белавія? Мы таксама за мабільнасць, і мы падкрэслім гэтае пытанне, але праблема ў тым, што гэта быў тэрарыстычны акт. Гэта быў захоп грамадзянскага самалёта. І з гэтым пагадзіцца ніхто не хоча, ні ў Еўропе, ні ў ЗША. Лукашенко мог бы прадаць нават хлуслівую гісторыю, правесці расследаванне, пакараць вінаватага, дырэктара Бел аэранавігацыі, прысудзіць яму там год умоўна і памілаваць яго. І паказаць, што ён правёў расследаванне, паказаў вінаватых. І тады вось гэта быў бы крок. І гэты крок мог бы падлягаць далейшай ацэнцы, а ён не хоча. Ён кажа, здыміце мне санкцыі за палітзняволеных. Але ёсць парушана міжнародная канвенцыя па бяспецы палётаў. Нема даверу да яго, што он не паўторыць гэтую гісторыю яшчэ раз. Калі ён не зробіць гэтага крока, ну, я не ведаю. Можа, канешне, еўрапейцы і будуць гатовы тут адмяніць санкцыі, але, ну, паглядзім, пабачым. Я кажу, што мне падаецца, што тут вось такая логіка будзе прапаноўвацца еўрапейскім бокам. Расследаванне. Нават пры разуменні ўсім, што правасуддзя ў Беларусі няма іх, і ўсё гэта можа выглядаць фэйкавага характару.
Спадар Павел, я до вас як да дыпламата, як да чалавека, які вот як вы самі сказали, десяткі, калі не сотні розных перамоваў правёў. Вось адбываюцца перамовы, нібыта там ідзе нейкае там перамаўленне, дамаўленне, там мы не ведаем усіх нюансаў, але тым не менш. І ў гэты час побач гучаць словы ад людзей заўважных про тое, что да не трэба заигрывать с Лукашенком, трэба на яго ціснуть, і гэтак далей. Я маю на увазе, чого тут хаваць, інтэрв'ю, якая давала, і слова, якія казала Светлана Тихановская, інтэрв'ю палітыка, і зараз Фігаро прагучалі. Гэтыя словы на такого ўзроўню перамовы нейка паўплываць могуць? Слухайте, это таксама дзіўна. З аднаго боку, нам тыя, хто нас крытыкуе, кажа, да вы нічога не значыце, і вы не ўплываеце ні на санкцыі, вы на што нівогуле не ўплываеце, але замаўчыце. Неяк дзіўна. Так вы акрэсліцеся, ці мы на штосьці ўплываем сваімі словамі альбо дзеяннямі, ці не ўплываем, правильно? Таму калі Лукашенко кажа, да вы ніхто, і зваць вас ніяк, то на што мы тады ўплываем? Тут трэба акрэсліцца, правда? Тут таксама блытаніна ствараецца нашымі партнёрамі по дэмакратычнаму лагеру і таксама і лукашэнкаўскім рэжымам. Бо ён... але ж вот пагадзіцеся, вы ж Лукашенку, можа быть, лепей за мяне ведаеце. Чалавек эмацыйны і крыўдлівы, скажем так. І тут вот на фоне перамоваў і чалавек, так ён Трампу нават сказаў. Так я разумею, але вот выйшаў чалавек на волю, там вот он, неважно там гуманітарны там нейкі там ці просто там адпусцівалі, што выйшаў чалавек Тихановскі, і ён заяўляе там трэба Лукашенку пасадзіць на кол, і Лукашенко такі сядзіць і думае, да я уже халера з імі, з тымі Белавія і санкцыямі, я адпомшчу за тое, што ён мне сказаў. Можа такое быць? Я лічу, што мы не маем права адмаўляцца ад нашай стратэгіі вольнай, незалежнай, свабоднай Беларусі без палітвязняў, без палітычных рэпрэсій. І мы не маем права закрываць рот людзям, калі яны маюць сваё меркаванне. Гэта будзе супярэчыць таму, што мы хочам з вамі дасягнуць пабудовы дэмакратычнага грамадства. Плюралізм меркаванняў ён ёсць. Ёсць тыя, хто кажа, мы прапановваем новую стратэгію, пры тым, што гэта новая стратэгія нічым не адрозніваецца ад той стратэгіі, якую раней праводзіў кабінет. Гэта гульня ў перастаноўку слоў альбо выключэнне аднаго слова, але у нас ёсць агульнае разуменне прыярытэтнасці гэтай справы, але закрываць рот людзям нельга. Звяртаць увагу на тое, што Лукашенко так ці інакш адрэагуе, таксама было бы вельмі памылковым, бо ён раніцай можа мець адзін настрой, вечарам ён можа мець іншы настрой. Лукашенко ніколі не быў гуманістам. Гэты чалавек апрыоры чалавек вельмі жорсткі, вельмі негатыўны, здольны даваць загады на тое, каб забівалі людзей, выкрадалі людзей. Гэта той чалавек, які крывадушны і хлуслівы. І ён, конечно, можа прапагандысцкі што заўгодна нам казаць, рэагаваць, але ён таксама і вельмі прагматычны чалавек. Ён разумее, што стварае яму пагрозу рэальную існавання яго ўлады. Стварае пагрозу мінус у сальдзе, у гандлёвым сальдзе 2,6 мільярдаў долараў США ў таварах. Пагрозу стварае адток інвестыцый у мільярд долараў за мінулы год і тое, што можам наглядаць і ў гэтым годзе. Пагрозу ствараюць непрыход іностранных інвестараў. Пагрозу стварае немагчымасць продажы тавараў ці памяншэнне магчымасці продажу тавараў на расійскім рынке, немагчымасць продажу практычна ўжо абнуляецца на еўрапейскім рынке. Вось што на яго ўплывае. І я, як чалавек, які, на жаль, гэта факт, за гэта меня там хтосьці крытыкуе, але я кажу, да дай Божа, каб, не ведаю, там 25 амбасадараў зышло бы ў 2020 годзе, і яшчэ палова бы ўраду. Мы б уже мелі б іншую Беларусь. Окей, гэта права тых, хто сёння крытыкуе. Я разумею, што тады яго цікавіла толькі две рэчы. Гэта адмена санкцый, і другое, гэта легітымізацыя. Тады нават Еўрапейскі Саюз ставіл умовы і лібералізацыю ўнутры краіны. Да, Лукашенко схлусіў, ён прадаў хлуслівы тэзіс, што ён толькі за тое, што он будзе гарантам незалежнасці Беларусі, вы мяне адмяніце санкцыі, вам жа важна незалежная Беларусь. Гэта макеевская дыпламатія, якая была прыдумана і рэалізоўвалася ва ўсіх камунікацыях з Еўрапейскім Саюзам і Злучаным Штатам Амерыкі, што толькі Лукашенко з'яўляецца гарантам незалежнасці. Я здзіўлены, калі вельмі дасведчаны, паважаны палітык сёння кажа пра супадзенне нашых інтарэсаў з Лукашенком. У меня на гэта ёсць
толькі одно пытанне і адкажыце мне, Зміцер, адкажыце хто заўгодна. Вось стратэгія ставіць на Лукашэнку як гаранта незалежнасці, ці яна мае перспектыву? Мой адказ і пытанне: а калі заўтра Лукашенко здох, яго няма, якая стратэгія далей? Вось кажуць, сёння мы павінны падтрымаць Лукашэнку, кажа шанаваны палітык, бо ў нас супадаюць інтарэсы. Яго заўтра няма. Хто будзе гарантаваць нашу незалежнасць? Таму гэта даць кастыль дзеду, які ўжо кульгае. Трэба, як бы гэта пафасна не гучала, як гэта не было больш цяжка, але гэта больш цяжка ставіць на грамадства і працаваць з грамадствам. Толькі грамадства можа быць гарантам незалежнасці, а грамадства вольнае і свабоднае — это ўжо 100% гаранты свабоды і незалежнасці. Мы бачым на прыкладзе Украіны. Свабоднае грамадства змагаецца свой незалежнасць. Не дай Божа, чтобы такое адбылося калісьці ў Беларусі, не дай Божа. Але не Лукашенко з'яўляецца гарантам незалежнасці. Гэта вельмі памылковая, тупіковая стратэгія, якая прывядзе да паразы. Лукашэнкі заўтра не будзе. І што далей? Трэба, і зноў жа такі, мне дзіўна, што чамусьці ўсе дыскутуюць з кабінетам, з офісам, але не ставіць як бы пытанні ў туды, унутр рэжыму, сістэмы. А вы нам што прадаеце? Ну што прадаваў Васкресенскі? Што ён прадаваў? Што прадае Гайдукевіч? Што яны зрабілі рэальна? Ну, самі там уже не прадаюць, але такімі каміважорамі выступаюць, бо рэжым прадае палітвязняў. Але калі вы кажаце працаваць з грамадствам, я так разумею, вы кажаце пра грамадства ўнутры Беларусі. А ці ёсць інструменты і магчымасці? Мы зараз з вами гэтым займаемся. Ну, а па што мы тады з вами сустракаемся? Прыемна чуць, але сёння за магчымасці ўсё ж такі абмежаваныя доступу нават з улікам таго, як там за нейкія прагляды могуць пацярпець людзі. Ну, таму мы кажам, першая умова — спыніце рэпрэсіі. Якая у нас там трэці пункт? Гэта дарожная мапа. Гэта дэкрыміналізуйце грамадскае і палітычнае жыццё. І вось тады за гэта могуць адмяняцца санкцыі. Больше тыя таксама, які не звязаны з іншымі прычынамі. І вось тады грамадства атрымлівае большую свабоду і магчымасць, у тым ліку ўплываць на гарантыі незалежнасці для нашай дзяржавы. Ну, іншага спосабу няма. Спадар Павел, 14 чалавек вызваліў, прычым вызваліў так, што адразу вытурыў іх з краіны. Гэта дэпартацыя. І 3 числа потым на свяце апраўдаваўся перад сваімі так званымі сілавікамі за тое, што ён гэта зрабіў. Вызваліў і выкінуў з краіны. А вы кажаце пра дэкрыміналізацыю і такія радыкальныя меры. Да яго ж змятуць свае ж. Ну, так вось, яшчэ раз кажу, давайте рэальна глядзець на гэтую сітуацыю. Хтосьці сёння завышаныя чаканні фармулюе ў грамадстве, што нібыта ад таго, што мы скажам усё, мы здаемся, становімся на лапкі, поджалі хвосцік і кажам прабач нас ласкава Лукашенко, што з-за гэтага ён зменіць усю палітыку. Разумееце? А я не лічу, што ён зменіць палітыку. Яго гэтая рана, якая была нанесена ў 2020 годзе, яна вельмі баліць, яна не зажыла. Ён баіцца, ён стварыў сістэму, калі у першы раз у гісторыі яго панавання ў Беларусі сілавы апарат з'яўляецца таксама і пагрозай яго існавання пры ўладзе. Ён даў зашмат ім паўнамоцтваў, сказаў ім, што сёння час не да законаў, яны здзейснілі вялікую колькасць злачынстваў, і яны разумеюць, што такія крокі з яго боку з'яўляюцца здрадай іх асабіста. І таму ён сам зноў жа паставіў сабе ў вельмі складаную сітуацыю. І гэта, я кажу, гэта вельмі цяжкі, вельмі комплексны працэс, гэта вельмі цяжкая камунікацыя, пакрокавая камунікацыя. Ёсць дарожная мапа, ёсць базавая стратэгічная мэта, а пазней ідзе пакрокавая. Але крокі ў адказ могуць быць толькі і выключна на яго моцныя крокі, дзе ён дакажа, што ён суб'ектен у адносінах да Масквы, значит, што ён самастойна прымае рашэнне, ён суб'ектен у тым ліку ў адносінах да свайго сілавога апарата, што ён не баіцца сілавога апарата. Пакуль все наадварот. Ён дэманструе, што ён не суб'ектен. Я гэта даказаў. Міграцыйная вайна не спыняецца. Яна адпавядае інтарэсам Лукашэнкі сёння? Ну ніяк. Ён бы мог палепшыць адносіны з Польшай, як мінімум. Але ён не спыняе, ён яе нарошчвае. Па што ён гэта робіць? Ён думае, такім чынам прымусіць Польшу? Не атрымаецца. Ну не атрымаецца. Польша, наадварот, зачыняецца. Гэта дрэнна для нас, гэта вельмі дрэнна для нас, но яна зачыняецца. Яму гэта дапамагае нейкім чынам? Не.
абсолютно. Заўтра гэта прывядзе до таго, што можа зачыніцца гандлёвы рух. Вось вы чулі заяву кіраўніцы еўрапейскай камісіі, якая фактычна папярэдзіла Кітай, што нас не задавальняе. Вось усе сфармулявалі, ну Кітай супердзяржава, згодны, супердзяржава. Кітай нельга крытыкаваць, бо гэта ж такая супердзяржава, яна нібы такая вось паасобку стаіць ад ЗША, ад Расіі, ад усіх. А Урсуля фон дер Ляйен сказала вельмі проста, што калі Кітай не зменіць палітыку у адносінах да падтрымкі Расіі ў вайне, то Еўрапейскі Саюз будзе улічваць гэта ў сваёй палітыцы ў адносінах да Кітая. А Кітай прадае ў 2 з чымсьці больш тавараў на еўрапейскім рынку, чым Еўрапейскі Саюз на кітайскім рынку. Далей, Еўрапейскі Саюз выдаткоўвае грошы на падтрымку Украіны, на тое, каб супрацьстаяць Расіі. А Кітай адначасова хоча прадаваць тавары ў Еўрапейскім Саюзе і падтрымліваць Расію, каб Еўрапейскі Саюз больш траціў грошай на Украіну. Дзе логіка? І нарэшце я пачуў моцны палітык, моцны голас моцнага палітыка, які сказаў Кітаю: хопіць, а гэта транзіт праз Беларусь. Чаму я так кажу? Гэта таксама транзіт пра Беларусь. Ён зараз знаходіцца ў геапалітычнай расцяжцы Лукашенка, вельмі складаны. Калі ён хоча сваю суб'ектнасць, сваю магчымасць уздзеяння і памяншэння рызыкаў для яго асабіста, чаго б я не хацеў, але для яго асабіста паменшыць, ён павінен рабіць моцныя крокі. Паказаць, вызваліць 500 чалавек. 1000, вот гэта моцны крок. І тады Брусель, і тады Вашынгтон будзе гэта ўспрымаць і будзе на гэта рэагаваць. Я не ведаю за іх, але я перакананы, што яны на гэта адрэагуюць. Адрэагаваць сёння на 16 асобаў Еўрапейскі Саюз адрэагаваў. Мы прынялі да ўвагі. Важна, што людзі выйшлі, але на што тут рэагаваць? Што ён пасадзіў больш, чым выпусціў? Давайте трошку іншую тэму закранем. Акурат такі пытанне ад гледача пад нікам Чэс. Калі суд у Гаазе выдасць ордер на арышт Лукашэнкі, то беларусам хавайся ў бульбу. Рэпрэсіі ўзмацняцца, а палітзняволеныя згняюць за кратамі. Ну, слухайте, ну гэта я з павагай да вас, там, шаноўны гаспадар Нік. Ну, давайте жыць у беспраўі. Давайте жыць не да законов. Давайте, каб злачынствы здзяйсняліся. Заўтра на вуліцах будуць нападаць, будуць забіваць, што заўгодна. Мы не будзем рэагаваць. Па што нам крымінальны кодекс у Беларусі? Давайте адменім. Ён і так функцыянуе ў інтарэсах рэжыму. А можам проста яго адмяніць. Усе законы адмяніць. Давайте жыць. Ну, з павагай да анархістаў. Я так, можа, тут занадта, як кажуць, спрашчаю іх палітыку, але без законаў. Вось проста будзем жыць. Ну, здзейснены злачынства. Факт злачынства, ён не можа палітычна выкрэслівацца. Нема, не павінна быць, і я спадзяюся, ніколі не будзе ў Беларусі вольнай, незалежнай, каб палітыкі ўплывалі на разгляд крымінальных справаў. На сённяшні дзень факт злачынства ёсць. Ён здзейсніў злачынства і здзяйсняе супраць беларускага народа, часткі беларускага грамадства у выглядзе пераследу, дэпартацыя і пераследу, якое здзяйсняецца на тэрыторыі Беларусі і іншых краін, як мінімум 2 на сённяшні дзень, гэта зафіксавана праз падачу Літвой адпаведнай заявы ў крымінальны суд. Ён здзяйсняе злачынства ваеннае супраць украінскіх дзяцей, і гэта зафіксавана. Ну, давайте, ну что, не будем их расследовать. Скажем, окей, здзяйсняй злачынствы. Трайкоўскага забілі. Нормально. Тут крымінальныя справы, выкрадаюць людзей, Васілія Веремейчыка, да, выкрылі з карацыйнай рады. Окей, нормально. Што яшчэ? Давайте на ўсё гэта глядзець. Бо он зарэагуе гэта. Вось калі я чуў Ахрамія, да, здаецца, кіраўнік фракцыі «Слуга народу», ён калісьці пару гадоў таму сказаў, 1,5 гады таму назад, можа 2, вось дзякуючы Лукашэнку беларуская армія не вайшла ва Ўкраіну. Ну, гэта памылковы тэзіс. Я не згодны. Не дзякуючы Лукашэнку. Беларуская армія не пайшла ва Ўкраіну, таму што грамадства супраць вайны. 85%. Супраць удзелу беларускай арміі ў вайне. І Лукашенко разумеў, што аналіз сацыялагічнай апытання у войску паказваў, што ваенныя могуць не выканаць гэты загад. І ён не прыняў гэта рашэнне не таму, што ён такі мудры і ці любіць Украіну. Он не прыняў, таму што он баяўся згубіць сваё крэсла. Вось і ўсё. Ну, яшчэ раз скажу, ну давайте, няхай здзяйсняе далей злачынствы, не будзем рэагаваць, бо мы будзем баяцца, што он штосьці зробіць. Сёння памылковасць, зноў, якую мы бачым у еўрапейскай палітыцы, не трэба раздражняць Лукашэнку. Бо калі у яму выдадуць ордер на арышт, я так разумею, такія галасы раздаюцца, гэта галасы, это палітыкі, это ж не рашэнне суда, да? Там гэта закрытая камунікацыя і разгляд гэтых справаў, то яны лічаць, нельга гэта рабіць, бо Лукашенко штосьці страшэннае зробіць.
што Лукашенко зробіць страшэнна, што ён можа зрабіць страшэнна, яшчэ больш страшэнна. Добра, тады па газе на якім этапе зараз справа? Першае, калі мы кажам пра расслед беларускай сітуацыі у кантэксце злачынства пераследу, звязанага з дэпартацыяй беларускага насельніцтва і пазнейшае пераслед на тэрыторыю іншых краінаў, то на сённяшні дзень гэта этап папярэдняга разгляду. Ну, гэта можам параўнаць з крымінальным працэсуальным кодексам Беларусі дазнання. А пазней мы разумеем, што прокурор будзе разглядаць і суд магчымасць, прокурор перадусім, разгляду справы па сутнасці. І вось гэта будзе наступны этап, вельмі важны. Доказаў шмат, і доказаў трэба прааналізаваць. Як ёсць факт, ну, міжнародныя інстытуты, такія як міжнародны трыбунал у Газе, ён разглядае гэта, ну, даволі працягла, гэта не аднаго дня. Но дакладна магу сказаць, што разгляд ідзе. Гэта пацвярджаю. Што тычыцца злачынстваў супраць украінскіх дзяцей, там ужо ёсць расслед украінскай сітуацыі, звязаная з ваенным злачынствам з украінскіх дзяцей, і расследаванне справы па сутнасці. І вось калі мы ўнеслі гэтыя доказы, то ўжо справа ёсць. І там ужо асобна ўжо вывучаецца роля Лукашэнкі і яго хаўруснікаў у кантэксце магчымага здзяйснення злачынства, ваеннага злачынства, дэпартацыі, прымусовага вывозу украінскіх дзяцей-сірот на тэрыторыю Беларусі альбо праз Беларусь. Вось гэта разглядаецца. Дзеля таго, каб ўсё гэта наступнае спецтрыбунал па ўкраіне. Пытанне адказнасці за агрэсію. Спецтрыбунал створаны 25 чэрвеня у Страсбургу Зеленскі і генеральны сакратар Савета Еўропы падпісалі адпаведнае пагадненне. І важна, што ў гэтым пагадненні няма імунітэту для Лукашэнкі, і у тым ліку трактуецца злачынства агрэсіі як у тым ліку прадстаўлення тэрыторыі для выкарыстання замежнымі войскамі для агрэсіі супраць краіны. Значыцца, прадстаўленне тэрыторыі Лукашэнкам гэта з'яўляецца актам агрэсіі. Канешне, ацэньваць будуць прокуроры і суддзі ствараемага спецтрыбуналу. Каб замацавацца з гэта пункту гледжання прававога і палітычна, як чалец Коордынацыйнай рады і чалец дэлегацыі ў парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, на сваіх каналах я гэта расказваў, мы ўпісалі ва ўсе магчымыя рэзалюцыі. Першае, фармуліроўкі, якія проста прапісаны папраўкамі, гэта мы ініцыявалі, што адказнасць за вываз украінскіх дзяцей, загады прымаў Лукашенко, практычна так напісана, адказнасць за агрэсію так званае кіраўніцтва Беларусі нясе. То есть гэта ўсё прапісана ў дакументах ПАСЕ, парламенцкая асамблея Савета Еўропы, а Савет Еўропы і стварае разам з Украінай гэты спецтрыбунал. Таму гэта ўсё прапісана. Пытанне часу. Ну, на жаль, конечно, мы ж таксама стамляемся, да? Нам хочацца, каб гэта хутчэй было, але праца працягваецца, бо гэта новыя доказы, гэта перадача новых матэрыялаў, гэта ўзмацненне пазіцыі. Нам важна, каб сёння вось у кантэксце беларускай сітуацыі как мага больш краінаў ўсё ж таки падтрымлівалі Літву. Я не хачу агучваць краіны, але з шэрагам краін мы працягваем даволі якасную змястоўную камунікацыю з міністэрствамі замежных спраў, міністэрствамі юстыцыі шэрагу краін членаў Еўрапейскага Саюза. Гэта таксама праца. Я тут стрыманы аптыміст. Я спадзяюся, што будзе падтрымка. Кажучы про тое, што вось я у сваім канале пракаментаваў, Пал Палыч такім чынам мягка намікнуў, што я за ўвесь час нашай размовы не нагадаў нашим слухачам і гледачам пра неабходнасць падпісвацца на YouTube канал Паўла Латушкі і таксама на сацыяльныя сеткі як аб'яднанага пераходнага кабінета, так і народнага антыкрызіснага ўпраўлення і яго асабістыя, дзе выкладваецца вельмі шмат каментароў і рэакцыі на тыя ці іншыя дзеянні і падзеі. Ну и, безумоўно, не забывайте подписываться на Еврорадио, на наш YouTube канал, каб не пропускать наши наступные сустрэчы с Павлом Латушком. Спадар Павел, вот вы узгадали гэтае прызнанне, але ўсё ж таки прызнанне аб'яднанага пераходнага кабінета тэрарыстычнай арганізацыяй. Што гэта мяняе для АПК, для вас асабіста, як да намесніка кіраўніцы гэтай структуры і ўвогуле для дзейнасці? Важна зразумець, што Лукашенко робіць гэта, таму што разглядае аб'яднаны пераходны кабінет як альтэрнатыву. Па-рознаму можна адносіцца. Хтосьці скажа, ну, што вы тут расказваеце, да што вы за альтэрнатыву, а што вы маеце? Пытанне тады, а па што ён гэта робіць? Ну, калі ён гэта робіць, значыць, ён разглядае гэта як інстытут, які стварае яму праблемы.
это факт, это можна прызнаць, бо інакш не было адпаведных рашэнняў. Мэтай з'яўляецца першае паменшыць магчымасці нашай камунікацыі ўзаемадзеяння з беларусамі, каб стварыць рызыкі дадатковыя. Другая мэта гэта абмежаваць магчымасці падтрымку з боку міжнародных партнёраў, палітычнае супрацоўніцтва, тут у першым кантэксце я кажу. Трэцяя мэта гэта павялічыць рызыкі для чальцоў аб'яднанага пераходнага кабінета, бо фактычна абвешчана, што гэта тэрарыстычная арганізацыя, якая ствараецца грамадзянамі Беларусі ці там замежнымі грамадзянамі, грамадзяне Беларусі ўсе, да? Вось, гэта рызыкі узраслі ў некалькі разоў адносінах да чальцоў аб'яднанага пераходнага кабінета, бо з тэрарыстамі, ну, по-рознаму воююць, да, і мы ведаем уже, на жаль, такіх прыкладаў ўсё больш і больш. Ніхто не звярнуў на гэту увагу, але мы звярнулі ўвагу, што ў абгрунтаванні, якое прадстаўляў генеральны прокурор Лукашэнкі па прозвішчу Швед у Верховны суд, там было прапісана, што кабінет стварае структуры і вярбуе грамадзян дзеля таго, каб супрацьдзейнічаць вайскова-палітычнаму кіраўніцтву Беларусі і Расіі. Гэта азначае, што гэта рашэнне зноў-такі не суб'ектнае абсалютна ў 100% у Лукашэнкі. Гэта рашэнне, якое яны прымалі сумесна з Расійскай Федэрацыяй. Гэта дакументы, якія атрымалі таксама з Масквы. То есть тут мы бачым і расійскі след. Ну, гэта не першае рашэнне. Я не ведаю, колькі у нас арганізацый прызнана тэрарыстычнымі. Можа, памыляюся, кіберпартызаны, да, можа, там, ну, некалькі, да. Я не хачу тут паказаць пра статусы, там, гэта ўсё, так уже стаміліся, я думаю, пра ацэнкі, да, што гэта вельмі высокая наша ацэнка. Выглядае гэта сёння так трошачкі ўжо так банальна, да, паўтарацца. Але паглядзіце, як ён ваяваў і ваюе з Коордынацыйнай радай. Калі мы абвесцілі пра выбары ў Коордынацыйную раду, ён адразу сам персонально сказал, что усе, хто пойдзе, атрымае крымінальныя справы. 257 крымінальных справ. Давайте не забывать, калі мы крытыкуем людзей, якія працуюць у інстытутах дэмакратычных, ну, давайте таксама трошки з павагай да іх, таму што усе, хто пайшоў на выбары ў Коордынацыйную раду, атрымалі крымінальныя справы. Пазней ён сказаў: маёмасць канфіскую, канфіскаваў, арыштаваў. Трэці, он да родных пойдзем. І яны пайшлі да родных. І, на жаль, наступствы для ўсіх, хто стартаваў на выбарах у Коордынацыйную раду, хто з'яўляецца членамі аб'яднанага пераходнага кабінета, яны рэальныя. Яны кожны дзень прыходзіць такая інфармацыя. То есть ён ваюе з тымі інстытутамі, якія былі створаны. Ну, Коордынацыйная рада прызнана, напрыклад, сенатам Польшы як парламенту эміграцыі. Мы маем афіцыйную дэлегацыю парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, у кангрэсе мясцовых уладаў Савета Еўропы. Еўрапарламент прызнаў Коордынацыйную раду, і аб'яднаны пераходны кабінет у рэзалюцыях Еўрапарламенту узгадвае. Гэта ўсё інстытуты, якія прызнаныя міжнароднай супольнасцю. Яму гэта баліць, яму гэта перашкаджае, і ён хоча гэта знішчыць. Ну, наш адказ: не атрымаецца. Ну і на завяршэнне, вот это, ну, такая троху дзіўная напад, замах на вас пустым пластиковым ведром. Ну, там можно зразумець чалавека. Ну, это не замах, это была провокация. Ну, провокация, да, такая, с одного боку. С другого боку, вось гэтыя фейкавыя журналісты нібыта новай газеты Европа, якія прыходзілі да Ціхановскай, як высветлілася, спрабавалі таксама да вас з нейкай там мэтай прышчаміцца, а потым гэтыя заклікі Гайдукевіча про тое, что а вы там давайте ладьте такія вось напады з пластикамі вёдрамі на актывістаў, ну і потым вот будзе магчымасць вам, індульгенцыя такая, каб вярнуцца назад. Можна было б как бы посмяяться с аднаго боку, але ці да смеху, что вы бачыце за ўсім? Зміцер, памятаеце, мы поза мінулым разам, я, дарэчы, вы апублікавалі пазней на YouTube-канале Еўрарады, звяртаўся про тое, што мы прагназуем рост рызыкаў і прэсінгу, ціску на нас з боку спецслужбаў. І гэта факт. Тое, што мы публічна ведаем, гэта толькі можа 10-15% от того, что мае непублічны характар, на што мы не можем публічыць. Але мы памятаем з вами гэтую дзіўную заяву Лукашэнкі, мы все посмяялись, калі ён сказаў, што Латушка планаваў у ноч з 9 там, на 10 жніўня сабраць лідараў апазіцыі на чале з Ціхановскай у адным доме у цэнтру Мінску. Адразу думаеш, это што ён меў на увазе купалаўскі тэатр, я актору купалаўцаў запрасіў бы, каб гэта ўсё арганізаваць і спаліць усіх, да? Ну, смеху варта. Ну, глупства, пане Дабрадзею, да, там, як кажу, Паўлінцы, да, быў класік, казаў Янка Купала. Окей, посмяяліся, але калі пазней я атрымліваю раніцай пагрозу у 10-16 мэйлам, окей, я перадаю гэтую пагрозу паліцыі. Пазней я іду ў Сенат. У Сенаце Польшы правяраюць на закладку на бомбы паміж, ну, пакой, дзе я сустракаўся. Афіцыйная была сустрэча.
Ну, окей, гляжу, што нейкія захады бяспекі. І пазней то, што адбываецца ў універсітэце, і чалавек крычыць тыя самыя словы, што сказаў Лукашенко, да? І пасля гэтага адразу прыходзіць мэйл аб тым, што гэта толькі знак. Это вам толькі знак. І далей будзе бомба, бомбішча, там будзеце знішчаны. То есть ідуць далейшыя пагрозы. І пазней гэтае рашэнне, з якім я, ну, на жаль, не пагаджуся, бо гэта тычыцца мяне, дэпартацыя яго, і гэта адкрыла скрыню Пандоры. Фактычна Гайдукевіч гэта скарыстаў. Ён кажа, ну так рабіце так, атакуйце Латушку, Вячорку, там іншых, і вы атрымаеце індульгенцыю, і на Беларусі вы не будете мець пакаранне за палітычную дзейнасць. Гэта не зусім, мне падаецца, правільнае рашэнне, але колькасць пагрозаў і рызыкаў яна велічэзная, яна не была ў апошні, можа, год, вось менавіта такі пік зараз мы наглядаем. Наступнае, тое, што адбылося з Новай газеты Европы, гэта нібы журналістка Ірына Гаріна, якая напісала нам, пазней мы пачалі глядзець, што аказваецца, што ў 2022 годзе быў створаны фейкавы Facebook адразу пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну, і гэты Facebook, там пачаліся публікацыі, і заходзіць з просьбай аб інтэрв'ю, адначасова, як пазней мы даведаем, заходзіць з такой жа просьбай да Ціханаўскай. Ці гэта звязана з расійскімі спецслужбамі, ці з беларускімі? Я лічу, што гэта гісторыя Пабла Гонзалес ці Павел Рубцоў 2.0. Памятаеце гэтага афіцера, палкоўніка ГРУ Міністэрства абароны Расійскай Федэрацыі, які браў інтэрв'ю ў шэрагу прадстаўнікоў дэмакратычных сіл у Беларусі, прыходзіў да мяне двойчы за інтэрв'ю, як іспанскі журналіст, а пазней быў затрыманы на тэрыторыі Польшы за шпіянаж. І высветлілася, што ён палкоўнік вайсковай выведкі Міністэрства абароны Расійскай Федэрацыі. І пазней мы бачым здымак, калі Пуцін асабіста каля трапу самолета паціскае яму руку і вітае пасля абмену паміж Масквой і Вашынгтонам. Да? Гэта, мне падаецца, што это хутчэй звязана з расійскімі спецслужбамі, чым з беларускімі службамі, альбо ўзаемадзеянне. Гэта створаная аперацыя, якая, глядзіце, з 2022 года была замарожана, і пазней яна вось сёння праяўляецца. Я думаю, што рызыкі і пагрозы будуць узрастаць да 5-годдзя. Тым больш, што вось гэтых мэйлах, якія атрымліваю, там якраз і пішацца пра тое, што штосьці адбудзецца праз 2 тыдні, 2,5 тыдні. Ну, уже, можа, там, колькі 5 дзён прайшло. Паглядзім, пабачым, ці будзе ці не. Ну, колькасць рызыкаў сапраўды ўзрасла да 5-годдзя нашых пратэстаў. Дзякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. У любым выпадку я дзякую Павлу Латушку за тое, што знайшоў час завітаць да нас на эфір. Яшчэ раз подписывайтеся на YouTube канал спадара Павла, а таксама на сацыяльныя сеткі, і яго асабістае Народнага антыкрызіснага ўправлення і аб'яднанага пераходнага кабінета. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся на Еўрарадыё. Мы будзем трымаць вас у курсе падзеяў. Ну і спадзяюся, што не будзе рабіць вялікія паузы паміж візітамі да нас. Спадар Павел будзе наведвацца троху часцей, а мы будзем запрашаць часцей. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякую, Еўрарадыё. Слухайце, глядзіце Еўрарадыё. Жыве вечна.